Вітанкі сябры, менавіта онлайн, Сяржук тут. І Алена папрасіла мне запісаць якое-нибудь відэа з маім меркаваннем. Я шмат думаў наконт таго, якім павінна быць гэтае відэа, і прыйшоў да высновы, што відэа наконт палітыкі ў нас зашмат. Тое, пра што я хацеў паразмаўляць, амаль няма. І мне здаецца, што людзі, которые падпісаныя на палітыку, яны рэдка трапляюць на контент, который я зараз вам данясу. Я б хацеў паразмаўляць сёння пра чалавека, пра кожнага з вас і пра тое, як важна заставацца фізічна і ментальна спакойным, гарманізаваным і як важна клапаціцца пра сябе. Таму што палітыка, на жаль, гэта вельмі шмат негатыўнай інфармацыі. І я б хацеў з вами падзяліцца тым досведам, который я маю, як я змагаўся з гэтай інфармацыйнай плыні. Вось, пачаць я хацеў з таго, што я сустрэў такога класнага псіхатэрапеўта Эріха Фрома, который напісаў кніжку «Мастацтва любіць». І згодна з Фромам, любоў – гэта актыўная зацікаўленасць у жыцці і развіцці чалавека, гэта дзеяслоў. Гэта значыць, што калі я кажу «я люблю чалавека» і не зрабіў нічога, каб паказаць яму гэта нейкае дзеянне, то гэта ўсё пустасловы. Я люблю чалавека праз тое дзеянне, которое я зрабіў. Я яму падарыў падарунак, або спытаў якога справы і выслухаў яго, або і гэтак далей. І мы, на жаль, беларускі народ вельмі шмат ахвяруецца, калі любіць іншых або турбуецца пра іншых, пра Беларусь, пра родных, пра сяброў, пра каго заўгодна. І у беларусаў самі беларусы, сам чалавек знаходзіцца у канцы гэтага спісу або нават наогул не знаходзіцца ў гэтым спісе. Я памятаю, я для сябе знайшоў, што ў маім спісе прыярытэту ў мяне няма. І гэта была вялікая праблема, з которой я працаваў, я спадзяюся, што паспяхова. Таксама павінен сказаць дысклеймер, што я ні разу ніякі не эксперт, не псіхатэрапеўт і не гуру, і я памыляюся, і вы, калі ласка, выпраўляйце мяне, калі я не у чымсьці памыліўся, і я запрашаю да супрацы тых людзей, экспертаў у гэтай сферы, которые маглі б нам дапамагчы і, магчыма, можа зрабіць на такую рубрыку, бо мне здаецца, гэта нашмат важней, чым хадзіць і казаць, хто у сённяшняй інфармацыйнай прасторы вораг. Мы ў першую чаргу павінны клапаціцца пра кожнага чалавека і пра стан псіхалагічны кожнага беларуса. Таму што калі будзе здаровы беларус, то будзе здаровая і нацыя. Вось. І як любіць сябе, і чаму гэта важна любіць сябе, асабліва калі ты актыўна зацікаўлены і чытаеш шмат пра палітыку. У нас мы, як адказныя грамадзяне, мы лічым сябе павіннымі чытаць гэта ўсё, і гэта добрая якасць, таму што, не памятаю, ці то Платон, ці то Сакрат казаў, што чалавек павінен быць у соцыуме, і той чалавек, который не цікавіцца палітыкай, ён называе яго ідыётам. Так, гэта павінна, але часам гэта у выніку становіцца большым, чым жыццё чалавека. Калі ў чалавека забраць палітыку і ўвесь гэты пласт, то можа не застацца нічога, і гэта таксама жудасна. Вось. Таму я для сябе калісьці прыйшоў да высновы, што ёсць, напрыклад, сферы, которые нясуць больш негатыўнай інфармацыі, чым пазітыўнай, а ёсць наадварот. І, на жаль, палітыка, яна нясе больш негатыўнай інфармацыі, таму што гэта пра скандалы, нават калі гэта не пра скандалы, а ты хочаш з любоўю пакрытыкаваць таго ж Ігора Тышкевіча, гэта ўсё роўна крытык, а крытыка гэта заўсёды не заўсёды прыемна. Таму я для сябе знайшоў такі спосаб, што я павінен лімітаваць і фільтраваць тую колькасць негатыўнай інфармацыі, которая праз мяне праходзіць. Я для сябе вызначыў, што павінна быць 60% пазітыўнай інфармацыі і 40% негатыўнай, ну, дзесьці так. І якім чынам? Я магу паглядзець на тое, на што я падпісаны ў тых жа сацыяльных сетках або рассылках,
І я імкнуся да таго, каб тая ж палітыка мела, напрыклад, у Ютубе 3 каналы. Гэта не заўсёды атрымліваецца, але ну вось такія сабе пазначыў мэту. І там у мяне, напрыклад, ёсць 3 каналы пра палітыку, 3 каналы пра дзен-будызм, 3 каналы пра псіхалогію, 3 каналы пра дызайн, 3 каналы пра музыку. Вось. І у выніку гэта складаецца з таго, што ў мяне ў прынцыпе большасць каналаў яны не пра негатыў, таму праз мяне праходзіць менш негатыву, чым калі б я толькі быў падпісаны толькі на палітычныя каналы, дык тады адзіны контент, который я пра сябе прапускаю, гэта суцэльны негатыў, таму што ну, я ведаю, што хрындзяблікі, дарэчы, спрабуюць гэта рабіць праз пазітыўны спосаб, або тая ж Яніна Сакалова, у іх добра атрымліваецца, дарэчы, можете паглядзець іх. Але гэта ўсё роўна пра нешта такое негатыўнае, таму што ты там міты нейкія спрабуеш разбіць іх і так далей. І чаму гэта яшчэ важна? Таму што сённяшняе жыццё і смартфоны і сацыяльныя сеткі ператварылі нас у гульцоў у казіно ў Лас-Вегасе. Было даследаванне, што калі чалавек цягне за шторку ў Твітэры або ў Інстаграме, каб атрымаць новыя пасты, гэта вельмі падобнае на тое, што мы робім у Лас-Вегасе, калі мы дзёргаем за ручку, каб атрымаць выйгрыш. Не заўсёды мы яго атрымліваем, але тады, калі атрымліваем, мы атрымліваем неабходную дозу дафаміну, і мы працягваем дзёргаць гэтыя шторкі, каб атрымліваць гэтыя дозы дафаміну. І любая свабодная хвілінка, мы хапаемся за тэлефон, глядзім, хто там штосьці новае напісаў, каб зноў нам атрымаць гэтую дозу дафаміна, ці то нейкіх коцікаў, ці то нейкага палітыка, который цалкам кажа пра тое, што мы таксама думаем, таму што людзям падабаецца чуць тое, пра што яны таксама ўжо пераканаліся. Мы не любім чуць тое, у чым мы не пераконваліся. Вось. І гэта яшчэ адзін момант, чаму трэба фільтраваць і лімітаваць ту інфармацыю, которая праз вас праходзіць. Вось. Я ўжо сказаў, што я лімітаваў падпіскі, на которые у мяне ёсць. Па-другое, я павыключаў усе вібра і гукавыя абвесткі, которые прыходзяць на тэлефон. І я бяру тэлефон тады, калі я хачу або маю час яго ўзяць. А не тады, калі ён патрынкаў, як сабаку, которому пасвісцелі, ён бяжыць. Гэта, дарэчы, велізарная праблема, мне здаецца, у распрацоўнікаў мабільных тэлефонаў. Я па змоўчванні паставіў так, што ўсё павінна быць безгучным. На мой пункт гледжання, гэта цёмны паттерн, который павінен быць знішчаны. Вось. Далей. Калі ўсё ж такі так адбылося, вы знайшлі сябе ў тым, што вось было там шмат інфармацыі, вы пра сябе прапусцілі, і вы разумееце, што вось нешта не тое. Ты адчуваеш сябе некамфортна, не разумееш, чаму некамфортна, але вось нешта не тое. І я у такі момант, калі я адчуваю такое, я спрабую абазваць тую эмоцыю, которую я адчуваю. То есть, вось Сярджук, што ты адчуваеш? Гэта там страх, гэта трывога, гэта жаднасць, я не ведаю, чаму прыйшла на думку гэта зараз, або гэта рэўнасць, або гэта, ну, ўсё што заўгодна. І чым яскравей вы апішаце гэтую эмоцыю, тым менш уплыву яна на вас будзе мець. І гэта вельмі, мне падабаецца, прыклад быў у будызме. Будда сядзеў пад дрэвам і спрабаваў, ён медытаваў, і спрабаваў зразумець, у чым сэнс жыцця. І на трэці дзень да яго прыйшоў Мара, гэта тыпу д'ябла, нейкі дэман, і Будда не стаў на яго там крычаць, праганяць, там казаць, што ты там нечысты ці яшчэ што-небудзь. Ён яму сказаў: ты Мара, я цябе бачу, садзіся і пап'ем гарбаты. І гэта вельмі у псіхалогіі тое ж самае і ў дзен-будызме, і таму мне дзен-будызм падабаецца, што ён у выніку пацвярджаецца праз псіхалогію. І чаму гэта працуе? Таму што калі мы нечага баімся, або нешта не тое, яно можа мець памеры ўсяго сусвету, таму што ты яшчэ не сказаў, што гэта не тое. А калі ты ўжо сказаў, што гэта, напрыклад, трывога, то яно тады ўжо мае меншыя памеры, чым сусвет.
І тады ўжо з гэтым можна нешта зрабіць, то есть ты ўжо гэта абазваў. Чаму мы, напрыклад, крэсла абзываем крэслам, таму што так прасцей ты можаш, калі ты абазваў, то тады ты можаш з гэтым нешта рабіць. Пасля таго, як ты абазваў гэту эмоцыю, і трэба знайсці і абазваць яе як мага больш яскравей. То есть перабіраць гэтыя эмоцыі, таму што павінны шчокнуць. Окей, вось, зараз я зразумеў, што гэта за эмоцыя. І другі этап – гэта паспрабаваць зразумець, наколькі інтэнсіўная гэта эмоцыя. Ёсць добры псіхатэрапеўт Евгения Стрелецкая, можете знайсці яе канал. Яна растлумачвала, як яна працуе з дзецьмі, калі яны, напрыклад, псіхуюць і там крычаць і не хочуць слухацца. Яна падыходзіць да іх, кажа, якую эмоцыю ты адчуваеш, ён там кажа, я злуюся. А потым яна спытвае, наколькі вялікая гэта эмоцыя, наколькі яна інтэнсіўная. Кажа, на 10. Вось калі чалавек кажа так шмат, 7 і больш, то немагчыма з ім размаўляць і спрабаваць неяк рацыянальна прапрацаваць гэту эмоцыю. Адзінае, што ты зараз можаш зрабіць, гэта супакоіць чалавека. То есть ты павінен яго псіхалагічна паглажваць або нават фізічна паглажваць, супакойваць, казаць, што ён вельмі, ты бачыш, што ён пакутуе, што вось яму цяжка, што ён такі добры, што ён такі прыгожы, што ён так клапоціцца пра іншых. І ты супакоіш, пакуль інтэнсіўнасць гэтай эмоцыі не знізіцца да менш, чым 7. Калі ж эмоцыя 7 і ніжэй, то ты можаш паспрабаваць дакапацца да кораня гэтай праблемы, у чым крыецца гэтая твая эмоцыя, паспрабаваўшы знайсці нейкія сітуацыі ў мінулым, або ты ўбачыў гэта там сярод сваіх сяброў, которые сутыкнуліся з падобнай праблемай і потым мелі з-за гэтага складанасці, і ты не хочаш апынуцца на іх месцы. І ты так задаеш сабе пытанні, окей, а чаму вось гэта, а чаму так, а чаму гэтак? Пажадана, канешне, гэта ўсё прапрацоўваць з псіхатэрапеўтам, таму што яна можа стаць такім люстэркам, который убачыць тое, што не бачыш ты. Але часам гэта дорага і вельмі непроста знайсці добрага псіхатэрапеўта, асабліва ў краінах былога СССР. Але магчыма, вось, калі псіхатэрапеўта няма, а вам патрэбна дапамога, то вы можаце дапамагчы сабе самому, спрабаваць сабе самому задаваць пытанні і думаць, дакопвацца, або знайсці сябра, который можа вам дапамагчы, паглядзець нейкія тыя ж самыя відэа ў Ютубе на тую ці іншую тэму. Вось, і калі пытаннямі вам не ўдалося дакапацца да кораня, то другі момант, который вы можете выкарыстоўваць, гэта пісаць амартызацыйнае пісьмо і выплеснуць усе тыя эмоцыі, которые у вас накапіліся адносна таго ці іншага чалавека або сітуацыі. І там не трэба выбіраць ніякія словы, гэты ліст нікому не дасылаецца, ён потым рвецца або спальваецца. І варта проста выплеснуць, каб гэта было не тут, а каб гэта было на лісце. І потым кожны раз, таму што ў нас мы пакутуем з-за таго, што гэтая эмоцыя, яна такімі хвалямі на нас накідваецца, і зноў пачынае вось гэта жвачка ў галаве круціцца і круціцца, круціцца і круціцца. І каб гэта спыняць, трэба гэта выплеснуць недзе. Я бачыў за сабой, што калі я напісаў гэты амартызацыйны ліст, і потым зноў прыходзяць гэтыя эмоцыі і пачынае там нешта мяне мучыць, то я ўжо сам сабе не казаў, окей, я гэта ўжо ўсё пісаў, там структураваў усё, што трэба было, і ўсё, ідзі ты ў лазню, і яна ўжо мною не кіруе гэтай эмоцыі. Але гэтыя лісты, яны, на жаль, не будзе адзін, усё залежыць ад той праблемы, з якой вы сутыкнуліся, і трэба пісаць гэтыя лісты, пакуль яны пішуцца. Калі у цябе там крыўда ёсць на свайго бацьку, то пішы гэтыя лісты, пакуль яны пішуцца. Сёння напісаў, праз тыдзень напісаў, праз месяц, пакуль пішуцца і выплёсквае ўсё, што выплёскваецца. І няхай яно выплёскваецца, табе будзе лягчэй. Вось. І яшчэ адзін спосаб, который ты можаш выкарыстаць, гэта акрэсліць самы жудасны сцэнар. Гэта з той жа канцэпцыі, што мы абазвалі эмоцыю, ты потым, калі ты акрэсліваеш сцэнар, ты знаходзіш сферы, у которых той ці іншы сцэнар у выніку паўплывае на цябе, а ў якіх сферах ён не паўплывае. Напрыклад, ты можаш там сабе сказаць, вось я адчуваю трывогу, я не ведаю, з-за таго, што я там растаўсцею. То есть, калі я растаўсцею, то у мяне будуць праблемы са здароўем,
я буду шмат піць таблетак, буду вымушаны хадзіць там раз на месяц да доктара, мне прыйдзецца купляць там шмат вопраткі, потым у мяне будуць нейкія хранічныя хваробы, я, можа, не змагу нават хадзіць, мне прыйдзецца ездзіць там на нейкай колясцы, там у мяне не будзе ніякага хлопца ці дзяўчыны, я не буду прыгожым, сабе не буду падабацца, гэта будзе тлуст усюды. То есть і ты ў выніку пішаш самы жудасны сцэнар, который можа здарыцца. І ты яго напісаў, і калі ты ўжо ніжэй ўжо не упадзе, то есть што можа самае жудаснае здарыцца? Ты можаш памерці, правільна, або могуць памерці твае блізкія, або знішчыцца ўся зямля і ўвесь сусвет. І ўсё, што лепшае здарыцца адносна таго самага негатыўнага сцэнарыя, калі ты апісаў, яно будзе ўспрымацца лягчэйшым, таму што ты ўжо сабе самую ніжнюю планку ты ўжо сабе апісаў. І у выніку, хутчэй за ўсё, гэта не здарыцца. Жыццё, канечне, жорсткае, але не да такой ступені. Вось. І, канечне, пажадана прапрацаваць і тыя страхі наконт смерці, чаму ты баішся смерці. Напрыклад, я прыйшоў да выснову, што я не вельмі баюся смерці, і мне дапамог у гэтым той жа дзен-будызм і псіхалогія. Вось. І калі ты прапрацаваў гэты самы жудасны сцэнар, у цябе ўжо ён ёсць. Ты можаш потым акрэсліць нейкія кластары, окей, калі, напрыклад, памру, то што здарыцца з тымі, пра каго я турбуюся, і ты можаш прапрацаваць, або што будзе там, і ты можаш нават нейкія дзеянні зрабіць, каб застрахавацца больш-менш, каб гэта не так моцна па табе біла, ці па тваіх родных. І апошняе, калі не дапамог ніводзін з гэтых момантаў, або калі у вас няма сілаў зараз гэта ўсё прапрацоўваць, што трэба ўцякаць. І ўцякаць проста галавой у нешта, што цябе захопіць эмацыянальна вельмі моцна. Пажадана знаходзіць як мага менш дэструктыўныя такія ўцекачы, і фізычна, і ментальна-псіхалагічна, каб яны вас не разбуралі. То есть, калі я, напрыклад, мне не падабаецца, калі чалавек уцякае, напрыклад, у алкаголь або ў наркотыкі, або у секс кожны дзень з рознымі партнерамі, таму што гэта ў выніку будзе цябе разбураць. Трэба знайсці тое, што будзе больш-менш, яно не вельмі добрае, напэўна, тыя ж серыялы, калі ты глядзіш, або тыя ж камп'ютэрныя гульні, або пракрастынацыя, калі там у суседках ты коцікаў увесь час глядзіш. Але яны не такія шкодныя, як, напрыклад, той же алкаголь або наркотыкі, так? Вось, таму і трэба знайсці нейкі такі, ведаеш, каб ён і ты мог уцекчы туды, таму што табе там цікава на нейкі час. І каб гэта было не супердэструктыўна для тваёй асобы. Вось. Ну і пажадана уцякаць у тое, што цябе натхняе. То есть знайдзіце нейкае хоббі, або у псіхалогіі ёсць 8 сфераў жыцця, у которых мы можем развиваться. Я себе нават стварыў такую табличку, у которой я сабе даю нейкія балы. Окей, там інтымнае жыццё у меня развіта настолькі, там сябры у меня развіты настолькі, ну не сябры, а стасункі з сябрамі. То есть там атрымліваецца сям'я, сябры, хоббі, самаразвіццё, духоўнасць, праца, яшчэ 2 засталося. Я не памятаю, у той же Стрэлецкай ёсць відэа на гэты конт. Можете пашукаць, я адтуль гэта ўзяў. Вось, і вы можете выбраць любую з гэтых сфераў жыцця, паглядзець, у якой з гэтых сфераў у вас прасяданне найбольш. Напрыклад, у вас там няма ніякага хоббі. Я сабе як рабіў? Я проста пісаў сабе ў ліст усё тое, што мяне калісьці цікавіла, там, напрыклад, я заўсёды хацеў заняцца бансаем, і хацеў там стварыць музычны гурт, хацеў заняцца тайцзи і медытацыямі. І ты проста пішаш гэта ў ліст, і наша жыццё так праходзіць, што мы ў выніку маем гэтае жаданне, ніколі іх не спрабуем. І трэба проста ўзяць і паспрабаваць. То есть я заняўся тым жа бансаем, з 5 бансаем мне засталося 2, астатнія памерлі, таму што выяснілася, што бансай прыгожа расце толькі, ну, тыя бансаі, которые мне падабаюцца, яны на вуліцы растуць. А я жыву на другім паверсе, і ў мяне няма магчымасці там на вуліцы яго. Мне не цікава, калі ён стаіць на вуліцы, я хацеў, каб бансай быў у маім пакоі.
У меня зараз ёсць там нейкі фікус, але ў выніку гэта не развілося так, як мне хацелася. Магчыма, я потым вярнуся да гэтага, але я паспрабаваў, і я закрыў нейкі свой, гэта называецца гештальтам, але гэта неправільнае слово, таму што гештальт гэта крыху іншы. І ты ніколі не дазнаешся, тваё гэта ці не, пакуль ты не паспрабуеш. То есть пачніце маляваць. То есть, напрыклад, ёсць paint by sticker. То есть ёсць стыкеры, ты просто іх клеіш, і выніку ствараецца такая карціна. Або ёсць, ты можаш маляваць, там табе даецца нейкая фарба, і ты малюеш там кожны нумар, і выніку таксама ствараецца карціна. І табе можа прыносіць задавальненне сам працэс, а потым ты яшчэ маеш вынік як прыгожыя карціны, і ты можаш сказаць, я сам яе намаляваў. Хоць гэта крыху было хакінгам гэтай сістэмы, кажа Скрыпін, але ўсё ж такі ты ж сам намаляваў. І так ты можаш разбірацца ў кожнай сферы, знаходзіць гэтыя ўцекачы, которые будуць у выніку цябе развіваць і будуць цябе адводзіць ад рэальнасці, которая табе сёння не падабаецца, таму што людзі п'юць, напрыклад, або наркотыкамі займаюцца, таму што ім не падабаецца рэальнасць, у которой яны жывуць, і яны не маюць сілаў або не бачаць шляхоў, которымі гэтую рэальнасць можна змяніць. Вось. Гэта, здаецца, ўсё, што я хацеў сказаць. Я спадзяюся, што гэтае відэа было карысным. Калі гэта так, то дайце ведаць у каментарах ці падабайкамі. Калі мы будзем бачыць, што гэта мае сэнс, то можа будзем запісваць яшчэ нешта, запросім можа нейкіх экспертаў. Вось. Зноў жа, калі я ў нечым памыліўся, то вы мяне, калі ласка, крытыкуйце, таму што я ні разу не эксперт, я не хачу прынесці зло людзям тады, калі я не хацеў, але ў тым, што я памыліўся дзесьці. Вось, і памятайце, што няма нічога больш важнага, чым вашае жыццё і вы самі. Потым тыя людзі, за которых вы маеце адказнасць, за которых вы ўзялі адказнасць, гэта вашы хатнія жывёлы, або ваш партнер, або гэта мама, калі вы вырашыліся за ёй даглядаць, яна не можа сама па сабе праклапаціцца. А астатняе вы робіце тады, калі вы ўжо паклапаціліся пра сябе і пра тых, за каго вы ўзялі адказнасць. І памятайце, што вы не можаце несці адказнасць за гэта як калі ты супермен, то ты можаш выратаваць усю краіну. А калі ты чалавек, то у цябе не атрымаецца выратаваць усю краіну. Таму мы не супермены, і трэба быць рацыянальным і глядзець, што мы можам зрабіць, а што мы не можам зрабіць. І калі мы не можам зрабіць нешта, то не трэба мучыцца. Я вось недзе убачыў, або мне нехта скінуў, што ніякая колькасць трывогі не зменіць будучае, которое настане. І ніякая колькасць віны не зменіць мінулае, которое прайшло. Мне вельмі спадабаўся гэты выраз. Вось. Клапаціцеся пра сябе і пра тых, хто вакол вас. Не ругайцеся просто так. Любіце адзін аднаго. І мы разам, што б не здарылася, знойдуцца людзі або абставіны. Вы ніколі не застанецеся адзін, калі вы добры чалавек. І неяк усё пройдзе. Мне яшчэ падабаецца, што калі сёння вам здаецца, што просто нешта ўсё горш ужо просто не можа, это просто пераварочыцца ўвесь свет, то я ўзгадваю, што у такіх думках я ўжо быў, і такія сітуацыі ўжо былі, і яны прайшлі. Значыць, пройдзе і гэта. І беларусы справяцца з гэтым. Мы спраўляліся праз стагоддзі з такімі выклікамі, которые былі, і справімся і з гэтым. Бо сярод нас вельмі шмат таленавітых і мудрых людзей. Я захапляюся, калі знаходжу, напрыклад, што Ігор Пагодзін, выдатны псіхатэрапеўт, который зараз жыве ў Кіеве, ён, напрыклад, з Беларусі. Або той же Алексей Арестович, таксама у яго бацькі з Беларусі. І ты просто дзіву даешся, што вось, аказваецца, такія таленавітыя людзі, яны мае землякі. Мне становіцца вельмі прыемна ад гэтага. Вось. Яшчэ раз дзякуй. Жыве Беларусь, слава Ўкраіне. Памятайце пра сваё здароўе і клапаціцеся пра сябе. Пакуль.